Актуальны дыялог аб'яднаў больш за 60 прадстаўнікоў прафесарска-выкладчыцкага складу. Асноўная тэма – 85-я гадавіна пачатку Вялікай айчыннай вайны. Узгадаўшы асноўныя факты і лічбы, спікер падкрэсліла значнасць захавання праўды аб падзеях тых дзён у сучасных рэаліях. Спробы фальсіфікацыі, якія прадпрымаюцца звонку, накіраваны ў першую чаргу на моладзь. Усё, каб яна адмовілася ад гераічнай мінушыны прадзедаў. Пра недапушчальнасць гэтага важна і неабходна говорить гучно. Именно Беларусь на себя приняла самый такой серьезный удар и затормозила победное шествие фашизма, начиная с Европы. И вот именно в Беларуси они споткнулись, и об этом нужно говорить. Это должны, вот особенно молодежь, помнить, знать, и те мероприятия, которые в стране проводятся и проходят по всей стране, для того, чтобы это история не забывалась и не повторялась. Мероприятия подобного характера, они очень важны для нашей республики, для нас, для граждан Республики Беларусь, поскольку сохранение памяти о Великой Отечественной войне, о подвиге белорусского народа, она должна храниться в сердце каждого человека нашей страны. Напрыканцы сустрэчы Алена Маргунова павіншавала прысутных з днём медыка. Кіраўнік выказала падзяку ўрачам за напружаную працу і пажадала прафесійнага росту і здароўя.